Вас вітає служба інформації телерадіокампанії «Гомель». У студії працює Наталія Ігнатенко. Глядіть у гэтым выпуску. Інновації ад ідеї до увасаблення. У гомельскім технопарку з'явяцца вытворчыя плошчы. Фільмы у 3D-фармаце змогуць глядзець веткаўскія кінааматары. Сёння ў горадзе адкрылася абноўленая відэазала. Тэатр у Турме. Удзельніцы унікальнага творчага праекта прадставілі прэм'еру на сцэне драмтэатра. Камандны дух, сяброўства і патрыятычнае выхаванне. Гульня «Зарніца» распачалася ў Жлобінскім раёне. І больш падрабязна аб гэтым не толькі. Гомель можа з'явіцца на рэспубліканскай дошцы гонару. У доме ўрада сёння ішла размова аб лепшых рэгіёнах і працоўных калектывах краіны. Па выніках работы за мінулы год вызначана 67 кандыдатур. Ацэнка сацыяльна-эканамічнага развіцця рэгіёнаў праводзілася па 17 паказчыках. Найбольшую колькасць балаў, акрамя Гомеля, набралі Гродзенскі раён, Савецкі раён сталіцы і Дзяржынскі раён Мінскай вобласці. Працягваем выпуск. У гомельскім тэхнапарку з'явяцца вытворчыя плошчы. Плануецца задзейнічаць свабодная плошча завода «Карал». У выніку плён інавацыйных распрацовак рэзідэнтаў тэхнапарку можна будзе ўкараняць на практыцы. Так, спецыялістам, якія працуюць у сферы высокіх тэхналогій, будзе прасцей канкурыраваць на беларускім і замежных рынках IT-паслуг. Пакуль жа тэхнапарк – гэта офісы, за дзвярыма якіх нараджаюцца ў тым ліку новыя праграмы і мабільныя дадаткі. Над чым зараз працуюць кампаніі резиденты, поцікавілася Марина Джалая. Один з резидентов технопарка – компания Just Mobi. Ее супрацовники, больше 20 молодых людей, створают компьютерные гульни и мобильные додатки. Это как раз тая ниша у сферы IT, якая в апошнія годы развивается вельми активно. На рынку таких послуг заўсёды есть свой споживец. Амаль кожны уладальник мобильного телефона корыстается специальными додатками. Яны робят жыццё больше зручным и комфортным. Что тычыцца створенных гульняў, то не кожна, зразумела, выжила на рынку, але звыш 20 оказаліся популярнымі. Прычым іх распрацоўваюць учорашнія выпускнікі. Сярэдні ўзрост супрацоўнікаў 24 гады. На працяжэнні многіх лет мы сотрудничаем с техническим университетом имени Сухова и с университетом имени Скорины. Ребята-практиканты приходят к нам, мы предоставляем места для практики. Первый свой, скажем так, рабочий опыт в разработке настоящий, да, они получают непосредственно у нас. Последующие с наиболее успешными кандидатами мы продлеваем сотрудничество. Компания ElitSoft усяго крыху больше як год. Займается распрацовкой программных продуктов на базе 1С. Спажыўцы – краины мытного союза. Зараз, дарэчы, тут займаются программы для будаўнічай галіны. Это программный продукт, позволяющий выполнять планирование строительных работ, непосредственно само производство, отражение фактических объемов строительных работ. То есть помощник строителю. Дарэчы, яе пілотны варыянт ўжо асвойваюць на адным з трэстаў Гомеля. У планах яшчэ шмат новых праектаў у розных сферах. Зараз у штаце 15 чалавек, але хутка іх стане больш. І тут таксама перавагу аддадуць гомельскім выпускнікам. Гэта агульная тэндэнцыя работы тэхнапарка, калі свабодныя вакансіі рэзідэнтаў запаўняюцца ў першую чаргу маладымі спецыялістамі з гомельскіх універсітэтаў. Наше адношэнне к работе со студэнчеством, с маладзёжю, без привлечения, скажу, это, наверное, одно из основных наших направлений работы администрации технопарка. Ну, наверное, нет нужды объяснять, почему это так, работа с молодежью. Это именно та среда питательная, где эти все инновации, новшества, они как раз таки и генерируются. Это самая креативная часть нашего населения. У гомельским технопарку зараз працуют каля 20 компаний. У их складе каля 300 специалистов. Темп росту экспорту летась у параўнанні с папярэднім годом досягнул амаль 240%. Свои послуги резидент экспортуют у полтора десятки краин свету. Каля 60% выручки поступая менавіта от знешней экономичной деятельности. Марина Джалая, Александр Харлампов, телерадиокомпания «Гомель». У Гомелі распачалося будаўніцтва новага мікрараёна. Першыя шматпавярховыя жылыя дамы па вуліцы Фядзёнінскага могуць быць здадзены ў эксплуатацыю ўжо напрыканцы года. Аб гэтым сёння паведаміў начальнік управлення архітэктуры і горадабудаўніцтва гомельскага гарвыканкама Юрый Літвінаў. Пра гэтыя і іншыя планы па забудоўлі абласнога цэнтра матэрыял Дмітрыя Котава.
У новым мікрараёне па вуліцы Фідзёнінскага запланавана пабудаваць 2400 кватэр. Навасёламі стануць амаль 6000 чалавек. Будаўніцтва, як і дарэчы на іншых гарадскіх аб'ектах, вядзецца з выкарыстаннем сучасных тэхналогій для змяншэння выдаткаў энергарэсурсаў. Асаблівая ўвага стварэнню веладарожак, дзіцячых пляцовак і дастатковай колькасці парковачных месцаў. Первыя мікрараёны, которые у нас уже осваиваются, наверное, там мы возьмем Шведскую горку, 59-й наш мікрараён в Советском районе, находящийся. Район улицы Барыкина, освоение продолжается этой территории, то есть строится жилье со встроенными арендными помещениями, которые также люди могут, индивидуальные предприниматели, юридические лица, брать в аренду, со временем выкупать. Асаблівая ўвага падчас брыфінгу змяненням, прадугледжаным новым генеральным планам сацыяльна-эканамічнага развіцця Гомеля. У прыватнасці размова аб прыватным сектары. Асобныя вуліцы, якія раней былі прадугледжаны пад шматкватэрную жыллёвую забудоўлю, зараз знятыя з уліку. Переулак Новопрудковский, третья авіационная, вторая авіационная. Остаюцца в усадзібнай жылой застройкі также мікрараён Давыдовка, это в Савецкім раёне. Прудок от улицы Каменщикова, ну, до выезда из города Гомеля в сторону Ветки. Район улицы Быховская остается частично. Улица Бочкина, усадебная жилая застройка. Улица Зайцева тоже в части. Улица Озерная на Сельмаше и частично улица Украинская. Это то, что вот, ну, такие основные моменты, которые в генплане поменялись. Их брали из резерва многоквартирной жилой застройки. Так само размова закранула реализацию инвестиционных проектов. Зараз у межа Гомеля своих уладальников чакают 34 объекты. Отримать полную информацию про их можно на сайте Гомельского агарвыканкама. Призначение самое розное – от будовництва вытворших предприемств до открытия объектов громадского харчевания. Основное, то, что интересует, это торговля и административно-офисное помещение, административно-торговля. Это то, что основа. Вполне может быть здание общепита, если так уже брать узко, то есть кафе, рестораны. Это может быть здание гостиницы, если мы берем уже при где-то в районе парка какие-то объекты. То есть, ну, уже и из этого перечня назначения инвестор сам выбирает, как бы в рамках действующего закона и норм, то, что можно реализовать на данной территории. Дмитрий Котов, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель». Да інших тем. У Мазыры урэзаўся ў дрэва і загінуў матацыкліст. Як паведамілі ў абласной дзяржаўтаінспекцыі, ДТЗ адбылося напярэдадні бліжэй да вечара. 27-гадовы вадзіцель на павароце не справіўся з кіраваннем, наехаў на бардзюрны камень, з-за чаго выскачыў за межы дарогі і урэзаўся ў дрэва. Мужчына ад атрыманых траўмаў памёр на месцы. Вадзіцельскіх правоў у яго не было. Матацыкл быў выраблены саматужным спосабам. Командны дух, пачуццё сяброўства і патрыятычнае выхаванне. Сёння ў Жлобінскім раёне распачалася ваенна-патрыятычная гульня «Зарніца». За перамогу будуць змагацца прадстаўнікі ўсіх раёнаў вобласці. Алег Сенцюроў валодае падрабязнасцямі. Сёлета ўдзельнікі абласной «Зарніцы» – гэта 25 каманд з усіх раёнаў Гомельшчыны. 250 чалавек прыехалі напярэдадні, паспелі ўжо пазнаёміцца. На працягу наступных 9 дзён іх чакаюць разнастайныя спаборніцтвы. Перамагчы жадаюць усе, але самае галоўнае ўсё ж такі – нічым не параўнальная каманды дух і пачуццё сяброўства. Мы общаемся, знакомімся, мы праводзім время вместе. Это незабываемое впечатление, когда вечером вы собираетесь всей командой у костра, многими командами, и вот с зефирками жарите их, обсуждаете свой прошедший день. 10 дней, как бы, можно сказать, что это много, но для нас их никогда не хватает. Каждый год мы встречаемся и очень радуемся тому, что мы увидимся опять. Гульня «Зарніца» сярод піянераў Савецкага Саюза была бадай самай папулярнай. Колькі школьнікаў сталі ў свой час яе ўдзельнікамі, сказаць цяжка. Самі прыхільнікі гульні кажуць, што з іх можна сфарміраваць дывізію патрыётаў. На Гомельшчыне гульню аднавілі ў 2013-м. За адносна кароткі тэрмін яна зноў стала запатрабаванай. К этой игре необходимо готовиться каждый год и в течение года. В спортивных залах, на летних площадках вот, и приезжать сюда уже подготовленными. Радует то, что интерес к игре с каждым годом возрастает. У Гомельской «Зарніцы» несколько организаторов. Управление адукацией, областный военкомат, БРСМ и пионерская организация, Союз офицеров, Фонд миру, Белорусский державный университет транспорту. Все лето «Зарніцу» организовали на базе дитячего оздоровленчего центра «Пролеска». Тут есть умовы не только для споборницов, а и отпочинку. Бадай самая великая незручность проживания у палаточном лагере «Мошкара». Выратывают специальные ваткости, а у еще больше значной ступени постоянно занятость. Организаторы имкнулись заработать
рабіць так, каб сумаваць удзельнікам зарніцы не прыходзілася. У гэтым годзе у зарніцы двайны юбілей. Роўна 50 гадоў таму ў Савецкім Саюзе яна прыйшла ў першы раз. І роўна 5 гадоў таму была зноў адноўлена на Гомельшчыне. Перамагчы ў зарніцы зусім непроста. Тым больш ганаровай і запамінальнай будзе гэтая перамога. Каманда Рагачоўскага района летась была першай. Сёлета зноў прыехалі за прызамі. З 25 камандамі сложна сражацца. Поэтому не, можно, я не знаю, пятое, но рассчитываем на первое. Олег Сентеров, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель», Жлобинский район. Сёння ў гісторыі рэгіянальнай кінасеткі напісана новая старонка. У Вецы адкрылася першая стацыянарная відэазала з магчымасцямі паказу фільмаў у фармаце 3D. Як доўга гэтага чакалі віткаўчане і дзе яшчэ сёлета адбудуцца такія кінаадкрыцці? Адказы ў сюжэце Ганны Кавалёвай. Гэтаму будынку па вуліцы Камсамольскай каля 70 гадоў. Раней тут быў клуб ткацкай фабрыкі, затым шмат гадоў пуставаў і вось зараз атрымаў другое жыццё. Закінутыя памяшканні ператварылі ў кіназалу. Зрабіць гэта ўдалося ўсяго за некалькі месяцаў. На стварэнне паўнавартаснага міні-кінатэатра было выдзелена 45 тысяч рублёў. Дарэчы, кіно ў віткаўскім раёне было і да гэтага, праўда, без стацыянарнай залы. Фільмы дэманстраваліся на перасоўным абсталяванні ў клубах і дзіцячых садках. Новая ж кіназала ўмяшчае 40 чалавек. Ёсць утульныя крэслы, сучаснае відэа і гукавое абсталяванне, прычым з функцыяй 3D трансляцыі. Першымі яе магчымасці ацанілі юныя жыхары Веткі, выхаванцы летніх лагераў. У дзень адкрыцця тут запланавалі 3 кінасеансы і ўсе бясплатныя. Увогуле цэны ўстанавілі прымальныя 2 рублі дзіцячы квіток, 4 для дарослых. Прымаць наведвальнікаў кіназала будзе кожны дзень. Я ніколі не была в кінатэатры, даже в 3D, і мне очень интересно. Мы очень-очень ждали. Все ждали, чтобы открыли. И вот в этот день открыли. На гэтым абсталяванні установы не скончыцца. У планах на базе кінатэатра стварыць сапраўдны сацыяльна-культурны комплекс. Так, у бліжэйшы год у суседній зале з'явіцца більярдны стол, кафетэры і выставачная пляцоўка, дзе будуць дэманстраваць мастацкія работы, у тым ліку мясцовых аўтараў. Это направление, именно сочетание многопрофильности различных культурных и не только культурных услуг, это сегодня такая своеобразная тенденция, которая характеризует наше стремление развивать эти виды деятельности, особенно в малых населенных пунктах. В ближайшее время мы презентуем проект в Светлогорском районе, где было установлено цифровое оборудование. Акрамя таго, пачаліся работы па аднаўленню паказу ў малой залі кінатэатра імя Калініна ў абласным цэнтры. Памяшканне не эксплуатуецца з 2009 года. У планах ўжо ў канцы гэтага пачатку наступнага года вярнуць яму былую функцыянальнасць. Ганна Кавалёва, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». На сцэне Гомельскага абласнога драматычнага тэатра сёння прадставілі спектакль па п'есе Мікалая Каляды «Бабы Шанель». Акцёры, асуджаныя па праўчай калоніі нумар 4. Рэжысёр-пастаноўшчык, вядучы акцёр абладрамтэатра Алексей Бычкоў. Гэта ўжо 9-я пастаноўка, якая ладзіцца ў рамках праекта «Тэатр у турме», пачынаючы з 2004 года. З часам не толькі змяняецца рэпертуар, але і выкарыстоўваюцца новыя творчыя прыёмы. На гэты раз перад гледачамі разгарнуўся драматычны фарс у адным дзеянні. Музычная пастаноўка «Бабы Шанель» распавядае пра жаночую адзіноту і каштоўнасць чалавечага жыцця. Усе ролі ў спектаклі выконваюць 11 жанчын з ліку асуджаных. Рэжысёр адзначае, на сцэне самадзейныя актрысы іграюць амаль прафесійна. Задача моя, как руководителя этого проекта, ну, как режиссера, пробудить в них вот этот момент творчества. Поэтому они у меня не только актрисы, они еще сами пытаются писать монологи. Вот к этому спектаклю актриса Людмила Павловна, она написала целое эссе на тему, что такое одиночество. И я взял это за основу, как бы, ну, там, переработал чуть-чуть, и это сейчас вошло в ткань нашего спектакля. Гэтыя, а таксама іншыя навіны вы можаце знайсці на нашым сайце ў інтэрнэце па адрасе www.tvergomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі працавала Наталья Ігнатенка. Усяго добрага і да новых сустрэч у эфіры.